Пажар касцёлу, страляніна ў школе і аўтазакі на могілках. Пра падзеі сённяшняга дня распавядзем па-беларуску і без цэнзуры. З вами Вольга Старасціна. Запрашаю гаспадарства на аб'ектыў. Беларускі Нотр-Дам. Гарэла уже медны дах быў, як бурбалка такая, надзьмуты. Пажарныя рабілі, што маглі. Полымя было вельмі моцнае. Калі яны толькі прабілі першыя вокны, адтуль так жахнула. Наступствы пажару ў найважнейшай каталіцкай святыні Беларусі. Это боль, вялікі, конечно, боль. Такая святыня важная не толькі для касцёла, для ўсёй нашай краіны, для свету. Усвядоміў сябе Богам, набыў зброю і расстраляў восьмиклассников. Его личность установлена. Это местный житель 2001 года рождения. Распавядзём, што вядома пра стралянь. Радаўніца царкоўнай і народнай традыцыі. Радовница – это праздник мертвых, это Пасха мертвых. Когда надо прийти на кладбище, всех вспомнить, там, положить там угощения всякие. Гарэў галоўны каталіцкі санктуары Беларусі. Больш за 7 гадзінаў спатрэбілася, каб цалкам зліквідаваць пажар касцёлу ў Боцлаве. Следчы камітэт распачаў крымінальную справу. Іконы, кнігі ды іншыя каштоўнасці з касцёла ўратаваныя, але будынак моцна пашкоджаны. Аднаўляць беларускі Нотр-Дам будуць агульнымі намаганнямі. Падрабязней Юлія Цяльпук. Дым з касцёлу о 7 раніцы заўважыла мясцовая жыхарка Марыя Яблонская. Пабегла да ксяндза, які выклікаў дапамогу. А хто што ні жывой души? Як я бегла да ксяндза, ні жывой души не было на Буцлаве нікога. Ну, Бог его знает, что тут, наверное, электричество, что более. Проводов уже тут у касцеле, дай Боже. Людзі, якія пачулі крыкі пра пажар у касцёле, паспяшаліся на дапамогу. Пришли все парафіяне, стали вытягивать все с костела, дякую Богу, все вытянули. Образы, все, что самое ценное. Як бы старый алтарь так само частково разобрали, тому внутри ничего такого не засталося. Уратавалі абразы, літургічныя прылады, кнігі. Першым жа вынеслі абраз Маці Божай Буцлаўскай, галоўную каштоўнасць касцёлу, унесеную ў рэпрэзентатыўны спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКО. На лакалізацыю пажару выратавальнікам спатрэбілася 4 гадзіны. Складанасць была ў тым, што заняліся драўляныя канструкцыі ў схаваных пустэчах паміж элементамі перакрыцця і пакрыцця. До 11 гадзіні ні. Ми заходили, ще там тушили лавки, якісь як падала, там праз дзюркі якісь агонь. Дах абваліўся пазней, калі супрацоўнікі МНС нікога ўсярэдзіну не ўпускалі. Агулам на тушэнне пажару спатрэбілася 7 гадзінаў. Працавалі адмыслоўцы з Мядзельскага, Вілейскага, Докшыцкага, Астравецкага раёнаў і гораду Менску. 13 аўтацыстэрнаў, 4 аўталесвіцы, 2 аўтапад'ёмнікі, паветразапраўнік і помпава-рукаўны аўтамабіль. Уратаваць удалося вежы, арганы і бетонныя канструкцыі. Вогнішча знішчыла толькі дах. Это боль, вялікі, конечно, боль, что такая святыня важная не толькі для касцёла, для ўсёй нашай краіны, для свету. Касцёл у небаўзяцця найсвяцейшай Панны Марыі, парафіяльная каталіцкая святыня, помнік архітэктуры рэспубліканскага значэння, названы адным з 7 цудаў Беларусі. Много воспоминаний связано с этим костелом. Это национальное достояние. Дапамагчы прысутнасцю і малітваю ў Буцлаў выехала таксама кіраўніцтва каталіцкага касцёлу Беларусі. Біскупы Тадеуш Кандрусевіч, Казімір Велікаселец, Александр Яшчэўскі, Юрый Касабуцкі. У гэты ж дзень абвесцілі пра збор сродкаў на аднаўленне помніку сакральнай архітэктуры і мастацтва. Усім нам агулам трэба будзе разам гэты касцёл адбудаваць, і гэтая справа. Это будзе адна з такіх справ агульнанацыянальных, якія аб'ядноўваюць нацыю. Дзякуй Богу, здаецца, што незваротных стратаў тут няма. Па факце ўзгарання завялі справу паводле часткі 2 артыкулу 304 крымінальнага кодексу. Парушэнне правілаў пажарнай бяспекі асобаю адказнай за іх выкананне. Юлія Цяльпук, Белсат. Завяршылі папярэдняе следства ў справе юрыста, чальца прэзідыуму каардынацыйнай рады Максіма Знака. Ён за кратамі ўжо 8 месяцаў. Цяпер справу перададуць пракурору для накіравання ў суд. Максіму Знаку выставілі абвінавачанне паводле 3 крымінальных артыкулаў.
Яго вінавацяць у закліку да дзеянняў, накіраваных на прычыненне шкоды нацыянальнай бяспецы Беларусі, у змове з мэтаю захапіць уладу і ў стварэнні экстрэмісцкага фармавання. Маецца на ўвазе каардынацыйная рада, хоць следчыя так і не патлумачылі, чаму яна нібыта экстрэмісцкая. Адвакат абвінавачанага Дмітрый Лаевскі лічыць, што ў абвінавачанні распісаныя падзеі і дзеянні іншых асобаў, якія не ўтвараюць злачынства, ды не маюць дачынення да падвіноўнага. Падчас выбарчай кампаніі Максім Знак працаваў у штабе Віктара Бабарыкі. Пасля выбараў увайшоў у каардынацыйную раду. Юрыста затрымалі 9 верасня. Заўтра ж будзем сачыць за судом над актывістамі грамадзянскай кампаніі «Еўрапейская Беларусь» Евгенам Афнагелем, Паўлам Юхневічам, Дмітрыем Казловым, Максімам Вінярскім, Ірыною Моцнай і Андрэем Войнічам. Разам з імі судзіць будуць палітыка Паўла Северынца і грамадскую актывістку Ірыну Шчасную. Новыя санкцыі еўразвязу будуць атрымліваць яшчэ паўсотні прозвішчаў беларускіх чыноўнікаў. Ці будуць уведзеныя новыя абмежаванні супраць прадпрыемстваў, пакуль невядома. Новы пакет санкцыяў плануюць прыняць у чэрвені. Аналітыкі называюць санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі верхавінай айсберга. Што ж хаваецца ад вачэй звычайнага абывацеля і што адчуваюць у атачэнні Лукашэнкі, калі страчваюць сотні мільёнаў долараў? Ярослаў Сцешак падрабязней. Заўтра каманда Святланы Ціханаўскай ляціць у Грэцыю. Падчас трохдзённага працоўнага візіту лідарка беларускай апазіцыі сустрэнецца з грэцкім прэзідэнтам і міністрам замежных справаў, з кіраўніцтвам парламентаў і мэрам Афінаў. Таксама Святлана Ціханаўская выступіць на буйным эканамічным форуме. Дельфийский экономический форум, где мы сможем пообщаться с представителями южных стран, южно-восточных, чтобы мобилизировать политическую поддержку белорусов, чтобы рассказать о той чудовищной ситуации, которая сейчас в нашей стране. И мы едем с предложениями, как можно помочь белорусам, как можно оказывать еще большее давление на режим, чтобы прекратилось все то насилие и были выпущены политические заключенные. Мэта працоўнага візіту падняць беларускае пытанне ў грэцкай і паўднёва-еўрапейскай павестцы дня. У тым ліку, каб агульная бюрократычная машына аб'яднання 27 дзяржаваў хутчэй выдавала санкцыі супраць вертыкалі Лукашэнкі. Спачатку спісы прапануюцца прадстаўнікам міністэрстваў, потым абмяркоўваюцца на экспертным узроўні, на ўзроўні палітычных дырэктароў, і самы апошні этап гэта абмеркаванне санкцыйнага спісу на ўзроўні міністраў. Самі санкцыі не зрынаюць дыктатуры, хоць і робяць яе існаванне больш дарагім і рызыкоўным, тлумачыць палітолог Андрэй Казакевіч. Але гэта толькі адзін з інструментаў і дастаткова эфектыўны ў супрацы з іншымі. Санкцыі на самой справе гэта проста невялікая вяршыня айсберга. Калі мы возьмем, напрыклад, еўрапейскі звяз, ну сапраўды там всяго-то там колькі 70 так асобаў, каля десятка кампаній, і сукупны эканамічны эфект ад гэтага можа быць невялікі. Але трэба ўлічваць, што спыненыя праекты, ну ці прынамсі не заключаюцца новое пагадненне з Еўрапейскім банкам рэканструкцыі і развіцця, з Еўрапейскім інвестыцыйным банкам, таксама сусветным банкам. А гэта ўсё-такі сотні мільёнаў. Гэта заўважаюць і на ўсходзе. Еўразійскі эканамічны банк развіцця ў макраэканамічнай справаздачы папярэдзіў пра рызыкі зніжэння экспарту ў Беларусь і пра магчымае паскарэнне інфляцыі з прычыны амерыканскіх нафтахімічных санкцыяў. Апроч пугі для Лукашэнкі ёсць і пернік для ягоных чыноўнікаў, якія вагаюцца. Напярэдадні прадстаўнік Еўракамісіі Мацей Папоўскі у размове са Святланою Ціханаўскую прадставіў праект усеабдымнага плану дапамогі еўразвязу Беларусі. Оно паказвае і бізнесу, і грамадзянам, што план будзе пэўная дапамога, і гэта дазволіць зменшыць нейкія негатыўныя наступствы ад змены існуючай палітычнай сістэмы і эканамічнай мадэлі. Грашовая і палітычная падтрымка паступіць толькі пасля перамоваў ды абвяшчэння новых свабодных выбараў з міжнароднымі назіральнікамі і ў новым складзе цэнтра выбаркаму. Усеабдымны план дапамогі прадугледжвае дапамогу і на транзітны перыяд, і пасля правядзення новых свабодных выбараў, і дапамогу для функцыянавання дзяржавы ў цяжкі час, і на правядзенне рэформаў пасля новых свабодных выбараў. Але і палітыкі, і эксперты пагаджаюцца, што галоўны дзеяч, які можа вызначыць лёс Беларусі, грамадзяне. Ярослаў Сцешак, Белсат.
Усвядоміў сябе богам і яшчэ больш пачаў ненавідзець людзей. Казанскі стралок раніцай у сацыяльных сетках напісаў, што сёння заб'е велізарную колькасць без смецця. Ён адкрыў страляніну, а таксама заклаў выбухоўку ў казанскай гімназіі нумар 175. Паведамляюць пра смерць 9 асобаў. Некалькі дзесяткаў чалавек пацярпелі. Страляніну з драбавіка учыніў маладзён Ільназ Галявіяў. Перад злачынствам ён апублікаваў у сваім тэлеграм-канале пост з пагрозаю забойства. Ліцэнзію на зброю атрымаў менш за 2 тыдні таму. Пасля страляніны адбыўся выбух. Нападніка затрымалі. Мы потеряли 9 человек. 18 детей находятся в детской клинической больнице. К сожалению, есть и с огнестрельными ранениями, и есть и з переломами, ушибами. З'яўлялася інфармацыя пра страляніну і ў іншых школах, але яе зняпраўдзілі. 2 распаўсюднікаў фейку таксама затрымалі. Мы закрыли классы, закрыли окна, не разрешили детям подходить к окнам, чтобы они присели все вдоль стены и успокаивали детей. Ну, а потом вот бойцы СОБРа, молодцы, обошли школу. Мы им открыли двери, и они нас организованно вывели. Ільназ Галявіяў дзеяў самастойна, хоць у першыя гадзіны былі паведамленні пра некалькіх нападнікаў. Злачынца раней навучаўся ў абстрэленай школе. 4 гады хлопец вучыўся ў каледжы, у красавіку яго выключылі праз запазычанасці. Там пра Ільназа распавядаюць як пра ціхага і неканфліктнага студэнта. Назаўтра ў Татарстане абвесцілі жалобу. Усе школы будуць зачыненыя. Пункт вакцынацыі ў сталічным гандлёвым цэнтры «Экспабел» прапануе прышчэпку любому ахвотнаму. Абяцаюць, што для вакцынацыі дастаткова паказаць дакумент, які пацвярджае асобу, але абяцання не стрымалі. Отказали, послали, потому что по инвалидному удостоверению им не полагается. В интернете написано, что любой документ, удостоверяющий личность. У меня в инвалидке есть и фото приличного размера, и все. Послали. Я говорю, вы мне дорогу оплатите. Я вот на такси через пару часов я провезу паспорт. Гэта адзіны пункт вакцынацыі ў гандлёвым цэнтры на ўсю Беларусь. Таму і велізарныя чэргі на прышчэпку не мусяць здзіўляць. У чарзе заўсёды некалькі дзесяткаў ахвотных. Без папярэдняга запісу прастаяць можна некалькі гадзінаў. За дзень прышчэпкай «Спутнік В» тут вакцынуюць 120 чалавек. Агляд лекара адбываецца на месцы. Паводле дзяржаўнай статыстыкі за мінулыя сотні зарэгістравана больш за 700 выпадкаў інфікавання каронавірусам, а больш за 600 вылікаваліся. 10 чалавек памерлі. За ўсю эпідэмію паводле ўладаў памерлі 2652 чалавекі. Зафіксавана больш за 370 000 выпадкаў інфікавання. Такога ў радаўніцу раней не было. У сталіцы ў дзень памінання спачылых на могілкі прыехалі не толькі людзі, але і патрулі АМАПу. Нават прыгналі аўтазакі. Цяпер і тое, як людзі шануюць продкаў ды моляцца, пад пільнай увагай сілавікоў. Але сёння пра добрае. Пра радаўніцу вачыма звычайных жыхароў Алена Дубовік. – 12 гадзін дня. На менскіх могілках ужо шматлюдна. Людзі прыбіраюць, нясуць кветкі і нават ладзяць застолле. Да могілак пусцілі дадатковыя аўтобусныя маршруты, устанавілі больш смеццевых кантэйнераў і ўзмацнілі ахову, дзяжурыць АМАП. На пад'ездзе да паўночных могілак, самых вялікіх у Беларусі, чарга з машынаў. Для праваслаўнага чалавека памяць продкаў гэта вельмі важна. І гэта можа быць нават, я бы не сказаў, што гэта свята. Гэта хутчэй не свята, а менавіта дзень памяці. Безумоўна, у гэты дзень абавязкова трэба пайсці ў царкву, памаліцца за нас, за нашых спачылых на літургіі, на паніхідзе. У радаўніцу не проста здзяйсняюць памінальныя малітвы, але і дзеляцца з памерлымі навіной пра ўваскрашэнне Хрыста. Христос воскрес! Радовница – это праздник мертвых, это Пасха мертвых. Когда надо прийти на кладбище, всех вспомнить, там, положить там угощения всякие на могилки, цветы. Батюшка как говорил, когда идете на кладбище, что вы с собой берите? Берите с собой любовь, молитву и цветок.
У адзначэнні радаўніцы паганскія традыцыі перапляліся з хрысціянскімі. Наши люди не все ведают про то, что могилки – это место святое. И, на жаль, приходится час от часу назирать такие не совсем приемные картины, когда люди збираются каля могилы, раскладают, як кажуть, поляну. Варта адзначыць, што на 3 менскіх могілках, якія мы наведалі падчас рыхтавання гэтага рэпартажу, застолляў сустрэлася няшмат. Может быть, это и неправильно, но так заведено у нас в семье. Поэтому мы ни в коем случае сами не кушаем здесь, потому что считаем, что это все-таки кощунство. А принести, это как, может быть, что-то от язычества. Но все равно это делали наши предки испокон веков. Может, даже через лет 20 это все отпадет. Уже там 3-е поколение уже этого ничего не будет делать. Традыцыяў, што дасталіся ад продкаў, у радаўніцы шмат. Раней месцы спачыну не ўпрыгожваліся штучнымі кветкамі. Кветкі маглі высаджвацца, а крыжы ўпрыгожваліся ручнікамі з сімвалічным арнаментам. Адзін маглі вешаць на крыжы, ён як крылы развіваўся на крыжы, а другі засцілалі на магілу такім чынам, што узор ён быў браны двухбаковы. І тут ён адным бокам глядзіць на чалавека з чырвоным колерам арнаментам, а другим бокам белым ён глядзіць туды, дзе продкі. На уголок на рынку. Паводле запаветаў царквы, у святкаванні радаўніцы павінен быць не смутак па памерлых, а радасць ад таго, што ўсе яны засталіся з Богам у вечным жыцці. Алена Дубовік, Белсат. Радаўніца – гэта адзіны час, калі дазваляецца прыехаць на могілкі ў Чарнобыльскую зону. Пра то, як колішнія жыхары знішчаных вёсак і нашчадкі выселеных вяскоўцаў прыязджаюць ушанаваць памяць продкаў, Анастасія Русецкая. Могілкі і пабудовы адной гаспадаркі. Усё, што засталося ад вёскі з прыгожаю назвай Ліпа ў Буда-Кашалёўскім раёне. У пачатку 90-х, праз 5 гадоў пасля аварыі на Чарнобыльскай АЭС, адсюль выселілі 300 вяскоўцаў, 127 двароў. Хаты з прычыны высокай радыяцыі закапалі ў зямлю. Конечно, никто не хотел уезжать отсюда. Ну что, родились, выросли здесь и как-то покинуть. Отец, конечно, не раз говорил, что меня похоронится тоже в Липе. Ну, вот так мы сделали. Мать похоронили здесь, пошли матери, похоронили отца. Бацькі спадара Ўладзіміра пасля высялення апынуліся ў вёсцы Любань Акцябрскага раёну. Аднак абое прасілі на вечны супакой прывезці іх у Ліпу. Пакланіцца магілам прыехала і гамяльчанка Таццяна. Продкам на радаўніцу яна прывезла пачастунак, як здаўна водзіцца ў беларусаў. Наводим порядок, разговариваю с ними. Ну и поздравляю с их радуницей, с Пасхой. Прадед умер в 37 лет, молодым. Вот. И деда тоже не было. Поэтому в семье были одни женщины. Поэтому любили самое вкусное, сладенькое. Вот и привезли конфеты, привезли печенье, вафли. То, что они себе не могли позволить купить. Спадарыня Зінаіда, у якой на ліпаўскіх могілках пахаваная уся блізкая радня, прызнаецца, што адчувае боль, калі прыязджае сюды. Шкада родных, якія заўчасна пайшлі з жыцця, шкада і вёскі. Раньше приезжали, вот больше ж приезжало людей, которых... А сейчас люди поумирали, уже вот они, уже мало кого даже знаешь. Очень далеко ездить, очень далеко. А так вот приехали, поубирали, побыли, вот и все. Ліпаўскія могілкі былі на 2 вёскі. Хавалі тут і жыхароў суседняга паселішча Зацішша, таксама закапанага праз Чарнобыльскую катастрофу. Спадарыня Алла згадвае паездкі на радзіму да родных перад іхным высяленнем. Когда приезжали, конечно, радиация ощущалась. То есть хотелось спать. Потом, что еще было? Очень першило горло. Когда приезжали в Гомель, буквально помылись, пополоскали горло, и через час это все проходило. И по растениям, то есть у нас пепенка была, яблочки маленькие, а через год огромные яблоки выросли. Наведаць могілкі ў Чарнобыльскай зоне дазваляецца толькі раз на год у радаўніцу. Ушанаваць памерлых продкаў прыехала і спадарыня Вольга. И мама, и тетя, и дедушка, и бабушка. Тут все, и брат вот мой тут. Но их никого уже давным-давно нету. Приезжаем до свята, убираемся и разъезжаемся. Очень жалко, хотелось бы приезжать, как раньше приезжали на выходные. А сейчас
некуда. Ужо заўтра шлагбаумы на ўезд у адселеныя праз радыяцыю тэрыторыі будуць закрытыя. На могілках застануцца кветкі і велікодныя яйкі. Анастасія Русецкая, Белсат. Ці паставіць усеагульны страйк кропку ў беларускай рэвалюцыі? Пра гэта размова адразу пасля нашага выдання. Я ж стаўлю кропку ў сённяшнім аб'ектыве. З вами была Вольга Старасціна. Зычу вам прыемнага вечара, беражыце сябе і сваіх блізкіх.